Віншаванне для лепшых працаўнікоў. У Октябрскім районе ушанавалі тысячнікаў хлебаробаў сельгаспрадпрыемства «Дзербін». Лепшым стаў маладзёжны экіпаж камбайнераў Вадзіма Кудрэнкі і Юрыя Грынёва. 1000 тонн ад камбайнаў перавёз і вадзіцель гэтай гаспадаркі Анатоль Цурко. Працаўнікі атрымалі віншаванне і падарункі ад старшыні райвыканкама Анатоля Баранаўскага, кіраўніцтва прадпрыемства «Дзербін», Беларускага саюза жанчын і БРСМ. А старшыня праўлення Гомельскага абласнога аб'яднання Беларускага фонду міру Тимофей Глушаков, який так само присутнішав на церемонії, уручив переможцям сертифікати на 300 рублів. Саме приємне прогучало під час мероприємства, що тисячниками став молодіжний екіпаж. І гэта не глядячи на те, що на дворі під час уборочної не саме комфортне. Але спякотий вітер, який уздимав піщані віхори, не стали перешкодою для зладженої роботи команди.